Месячнік па добраўпарадкаванні населеных пунктаў і навядзенні парадку на зямлі стартаваў у Гомельскай вобласці. З прыходам вясны трэба абнавіць двары, вуліцы, скверы, паркі, месцы для адпачынку і прыбярэжныя зоны. Падчас месячніка плануецца ачысціць тэрыторыі ад смецця, пры неабходнасці абнавіць і афарбаваць агароджы, малыя архітэктурныя формы. Пачнуцца і работы па азеляненні. Па традыцыі да добраўпарадкавання будуць прыцягнутыя прадстаўнікі прадпрыемстваў і арганізацыі, працоўныя калектывы, школьнікі і студэнты. Мясцовыя ўлады запрашаюць жыхароў гарадоў і вёсак далучыцца да гэтай працы. Па распараджэнні старшыні гомельскага аблвыканкама Уладзіміра Дворніка створаны 5 абласных рабочых міжведамасных груп па арганізацыі добраўпарадкавання і навядзення парадку. Вясновая працоўная акцыя будзе доўжыцца да 11 красавіка.